Я только не выключил еще. Нет, это не праздник, что есть литургия своя, свой подел, градация своя. Что есть просто успомин. У імя Айца і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Святого Яна ад крыжа, святара і доктара касцёла, сённяшні ўспамін – гэта вялікая радасць і праслаўленне Бога за тое, што пасылае мудрых людзей, которые прысвячаюць усё сваё жыццё, каб прайсці і паглыбляць дарогу да збліжэння да Хрыста. За яго заступніцтвам просім і для нас, асабліва падчас сёлетніх адвентавых рэкалекцый, каб мы, ідучы дарогамі, которых вядзе нас Дух Святы, праз Божае Слова, праз прамову айца рэкалекцыяніста, сапраўды знайшлі той прыгожы шлях да спаткання з Божым сэрцам, прыгатавалі нашыя дамы, нашыя сем'і, нашыя душы на прыйсце Хрыста, который чакае, каб сапраўды глыбока, вельмі пабожна і з адкрытай душою прыняць яго не толькі ў святах Божага нараджэння, але напрыканцы адвента нашага жыцця, калі станем перад ім тварам у твар. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі чыстымі сэрцамі прыняць Божае Слова і найсвяцейшую камунію. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага.
Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Amen. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молімся. У гэтай Еўхарыстыі Отец Павел моліцца аб здароўі, патрэбныя ласкі для надзеі. Я даручаю Божай міласэрнасці памерлых святой памяці Эльжбету, Мікалая, Юзефу, Арыну і Вільгельма. Просячы, каб добры і міласэрны Бог прабачыў ім грахі і прыняў іх да вечнай радасці збаўленых у небе. Усемагутны Божа, Ты адарыў святога Яна святара вялікаю любоўю да крыжа і даў яму сілу для поўнага самавырачэння. Учыні, каб мы наследавалі яго прыклад і назаўжды паядналіся з Табою ў нябеснай славе. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Читание книги «Мудрости Сираха». У тыя дні з'явіўся Ілля, пророк як огонь, і слово ягонае палало як паходня. Ён наклікаў на іх голад і стараннасцю сваёй зменшыў іх колькасць. Словом Пана ён замкнуў неба і тройчы спасылаў з яго огонь. Як праславіўся ты, Ілля, сваімі цудамі, і хто можа пахваліцца, што ён роўны табе? Ты, які быў забраны ў агністай віхуры, у калясніцы вогненных коней. Пра цябе напісана, што ты захаваны для адпаведных часоў, каб сумяць гнеў, перш чым ён стане шаленствам, каб звярнуць сэрца бацькі да сына і аднавіць пакаленне Якуба. Шчаслівыя тыя, хто бачыць цябе, і хто ў любові заснуў, бо і мы, напэўна, жыць будзем. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Обнови нас и дай нам збавление. Пастир Ізраїля, послухай, який садиш на херувимах, з'явися, обуди свою могутность и приди нам на порятунок. Боже, обнови нас и дай нам збавление. Вернися, Божа, могуця, погляди з небесов і побач, і наведай гэты виноградник. Заховай тое, что посадила твоя правица, поросток, які ти умацаваў для сябе. Боже, обнови нас и дай нам збавление. Нехай буде рука твоя над мужем правицы твоей, над сыном человечим, якого ты умацавал для себе. И не отступимся мы от тебе, а
Тебя Твое. Боже, обнови нас и дай нам избавление. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Отрихтуйте дорогу Пану, равняйте стежки Ему, и кожное тело убачить Божие избавление. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Тебе, Пане. Калі сыходзілі з гары, спыталі Езуса вучні ягоныя, кажучы: чаму кніжнікі кажуць, што спачатку павінен прыйсці Ілля? Езус адказаў ім: Ілля сапраўды прыйдзе і выправіць усё. Але кажу вам, што Ілля ўжо прыйшоў, і не пазналі яго, а зрабілі з ім, што хацелі. Так і сын чалавечы будзе цярпець ад іх. Тады зразумелі вучні, што ён казаў ім пра Яна Хрысціцеля. Гэта слова Пана. Падчас гэтых рэкалекцый прыглядаемся да постаці прарока Іллі, і сёння у першым чытанні аўтар кнігі «Мудрасць» Сіраха дае вельмі такую кароткую, але змястоўную біяграфію гэтага прарока, які дзейнічаў за некалькі стагоддзяў да нараджэння Хрыста, які кажа, як у вуснах Хрыста паяўляецца некалькі разоў Ян Хрысціцель, калі вучні самі разумеюць, што ён казаў ім пра Яна Хрысціцеля, але ён яшчэ прыйдзе, Ілля, і пра гэта будзем казаць крыху заўтра. І імя прарока Іллі, Пан з'яўляецца маім Богам. Пан ёсць маім Богам. Дзейнічаў ён у няпросты час, бо ён бачыў, што людзі перасталі верыць у жывога Бога і пачалі ствараць сабе розных ідалаў. І замест веры ў аднаго Бога трапілі ў небяспеку і пастку язычніцтва. І таму Бог пасылае аднаго чалавека, каб ён нанова распаліў у ізраільскім народзе веру, каб ён вярнуў, як кажа пра гэта прыгожа і чытанне першае, каб менавіта вярнуў дзяцей да бацькоў, бацькоў да дзяцей, але каб усе людзі вярнуліся і адвярнуліся ад ідалаў і вярнуліся да жывога Бога. І таму ён, прарок, дзейнічае ў моцы Божай, праз слова Пана ён замкнуў неба і тройчы спаслаў з яго агонь. Праз Божае слова прарок прагне дастукацца да сэрцаў людскіх. Хтосьці яго чуе, а хтось ім і пагарджае. Хтосьці задумваецца над сваім жыццём, а хтось як жыў, так і жыве. І Божае слова аніякім чынам не мае уплыву, не праяўляе свае эмоцыі ў жыцці канкрэтнага чалавека. Мы маем гэту вялікую ласку, тое, што мы можам кожны дзень праз удзел у Эўхарыстыі, праз чытанне Божага слова у розных формах мець доступ і чуць тое, што Бог хоча сказаць мне. Так як мы кожны дзень звяртаемся адзін да аднаго ў сваіх сем'ях, у месцах працы, мы кажам, слова з'яўляецца адным з нашых такіх
асноўных інструментаў, з дапамогай якога мы падтрымліваем сувязі. І апрача Божага слова, пан таксама умацоўвае Ілю, паказваючы, што апрача гэтага фізічнага пасілку ёсць таксама і варта звяртаць увагу на гэты духоўны голад. Ён наклікаў на іх голад і зменшыў іх колькасць. Насталі няпростыя часы, словам пана былі зачынены нябёсы, няма дажджу, няма тады і магчымасці збіраць ураджай. Прыходзіць гэты голад фізічны. Але людзі, яны не задумваліся на тым, што ў іх быў голад духоўны, які яны хацелі заспакоіць з дапамогай веры ў розных ідалаў. І сёння прыгледзімся да такіх трох важных, адметных месцаў у жыцці прарока Ілі, якія адыгралі роль у ягоным жыцці і таксама ў жыцці тых, з кім ён сустракаўся. І першае – гэта гара Кармель. Гэтая гара была адметным месцам, бо на ёй адбылася канфрантацыя паміж прарокам Ілёю, які прадстаўляў Бога жывога, і паміж 450 прарокамі ідала башка Баала. Баал ён адказваў так паводле веры людзей і паводле тагачаснага разумення адказваў за дождж, за плодароднасць глебы. Ну і зразумела, што вось ёсць Баал, дажджу няма, голад на зямлі, няма ўраджаю. Ну дзе ж ты Бог? Ты ж павінен дзейнічаць, Баал, а ў адказ нічога. І таму, калі прарок ён прыходзіць да Ахаба, кажа, што наступствы, чаму адбываецца гэтая засуха? Чаму Бог сваім словам замкнуў неба? Гэта наступствы дрэнных паводзінаў людзей. Што не толькі Богу так захацелася, дай-ка я так зраблю. Што гэта было адыходам чалавека ад Бога. І Бог кажа, вось калі я з'яўляюся стварыцелем, калі я маю ўладу над прыродаю, паглядзі чалавека, здаецца, не будзе дажджу, якія наступствы будуць у тваім жыцці. І прарок Ілля прагне дастукацца да сэрцаў ізраільцян паказаць, вось паглядзіце, знешнія чыны, якія вы бачыце, гэта наступствы вашага адыходу ад Бога. І адбываецца адметная сустрэча на гары Кармель, калі прарок Ілля яны прыводзіць гэта месца сустрэчы, і прарок Ілля кажа, ну вось давай, я даю вам першынство, каб вы потым мне нічога не казалі, што давайце вось вы пачніце. І таму яны сустракаюцца раніцай, кажа, вось ваш Бог Баал, вось гэты істукан, прасіце яго дажджу, каб даў вам хлеба, каб ён пачуў вас. А я і народ, хто захацеў прыйсці, яны будуць назіраць за гэтым. Ну і пачынаюць гэтыя прарокі, святары Баала, яны пачынаюць скакаць, рабіць сабе пэўныя пашкоджанні на целе, як бы, паказваючы, што вось яны церпяць для свайго Бога, звяртаюцца да яго, просяць. Ну і зразумела, што ў адказ цішыня. Прарок Ілля кажа, можа, мацней крычыце, можа, ваш Бог спіць, ці куды пайшоў, ці, можа, аддаліўся, ну, давайце будзем чакаць. І так на працягу ўсяго дня гэтай святары Баала, што яны толькі не рабілі. А ў адказ нічога не было. І прарок Ілля кажа, вось народ, ты пераканаўся, вось твой ідол, у якога ты верыш, якому ты складаеш ахвяры, якому ты пакланяешься, ён табе не дапамог. А цяпер паглядзіце, што зробіць Бог жывы. І прарок Ілля збірае 12 камянёў на знак 12 пакаленняў народу ізраільскага. Кажа, вось я раблю алтар, складае туды дровы, складае ахвяру і кажа, каб вы зноўку да мяне не дачапіліся, абліце гэты алтар, абліце вадою. І яны так абліваюць вадой, нават Ілля потым дапамагае, што гэты роў, які яны выкапалі вакол алтара, там было шмат вады. І Ілля звяртаецца да Бога, Божа, пакажы, што ты з'яўляешся сапраўдным Богам. Няхай гэтыя людзі адвернуцца, перажывуць навяртанне ў сваім жыцці, адвернуцца ад ідалаў. Бог Ісаака, Бог Абрагама, Ізаака і Ізраіля. Я звяртаюся да цябе. Ілля прамовіў толькі некалькі сказаў, малітвы, шчырай малітвы, і адразу агонь зыходзіць з неба, паглынае ахвяру, дровы,
каменне і нават гэтая вада. Адразу канкрэтнае праяўленне дзеяння жывога Бога. І Ілля звяртаецца до людзей. На вашых вачах я нічога не прыдумаў, гэта не некая казка. Вось вы бачылі дзеянне Баала, ідала і дзеянне Бога. І вялікая небяспека, калі чалавек трапляе ў пастку ідалапаклонства, палягае між іншым на чым, што чалавек, ён хоча накланіць Бога да спаўнення ягонай волі. Што вось я сказаў, і так павінна быць. І замест таго, каб як мы молімся, будь воля твоя, Пане Божа, будь воля моя. Вось я так сказаў, я так думаю, і так павінна быць. І другі момант небяспекі, што чалавек трапляе ў самападман. Бо я кажа прыгожа адзін з псальмаў, што ідалы – гэта справа рук людскіх. Гэта справа рук чалавечых. Гэта не Бог з вялікай літары, але бажок, які стварае чалавек сам сабе. І таму гэтым ідалам можа быць хтосьці ці штосьці. Это могуць быць высілкі, праца, грошы, навука, сям'я, другі чалавек. Магу нават я быць Богам свайго жыцця і Богам тых, хто побач са мною, панаваць і ў сваім жыцці і панаваць у жыцці другіх. Не слухаць ні Божае слова, ні ягоныя загады, нікога іншага. Я з'яўляюся Богам свайго жыцця. І чарговы момант, што каб уміласцівіць Бога, ён патрабуе ахвяры. І таму складалі жывёлаў, складалі плёны зямлі, часамі, на жаль, таксама складалі ў ахвяру людзей. Але што было адметна, што чалавек не складаў самога сябе. Тым, хто складаў ахвяру самога сябе, склаў дар свайго жыцця, з'яўляецца Христос. І мы удзельнічаем з вамі у найсвяцейшай ахвяр, бо кожная святая імша з'яўляецца жывой памяткай таго, што ўчыніў для нас Христос. Ён ахвяраваў самога сябе дзеля нашага збаўлення, дзеля нашага ўратавання. І калі ахвяра, я дзелюся тым, што я маю, я штосьці ахвяроўваю. І ідалы, яны таксама патрабуюць гэтых ахвяраў. Твайго часу, твайго высілку, тваіх грошаў, твайго заангажавання, тваіх адносінаў, коштам інвестыцыю ў сваё развіццё, інвестыцыю ў развіццё сямейных адносінаў і перадусім твою веру, калі адводзіць ідалы ад веры ў Бога жывога. І прарок Ілля, ён паказвае, вось паглядзі народ, паглядзі чалавек, што адбываецца на гары Кармель, дзе Бог, ён прагне аб'явіць сваю моц і паказаць, хто з'яўляецца сапраўдным Богом. Першая запаведь, якая ёсць у нас, і гэты тэкст запаведзі, ён знаходзіцца ў кнізе Заход, ён пачынаецца вельмі канкрэтна. Няма іншых багоў апроч мяне. Нездарма першае заўсёды ёсць першым. Мы можам казаць пра іншыя запаведзі, падчас споведзі ці там у размовах, але неяк часта гучыць гэты момант таго, што вось сапраўды можа я маю нейкіх ідалаў, ад якіх я хачу адвярнуцца, ці можа мая вера слабая, якую я хачу умацаваць і развіваць. І калі я пачуў крыху іншы пераклад гэтай запаведзі яна загучала для мяне крыху па-іншаму. Быў іншы па іншымі словамі, ужо гэтай запаведзі нагучыць ад імя Бога. Я хачу, каб звяртаецца Бог да чалавека, я хачу, каб паміж маім Божым тварам і тваім тварам, чалавек, не было нікога і нічога. На гэтым палягае запаведь. Зусім па-іншаму, калі б я засланіў бы сябе лекцыянарам ці прамаўляў бы да вас закрысты, это б зусім быў бы іншы эфект. І калі замест таго, каб бачыць блізка твар Бога, паяўляецца хтосьці альбо штосьці, і гэта мне засланяе Бога. І тады чалавек пачынае ўжо пакланяцца не Богу, а вось пэўнаму некаму ідалу. І таму прарок Ілля, я кажу пра гэта Христос, ён прыйдзе і выправіць усё. Ён хацеў выправіць гэтую сітуацыю, рэлігійную сітуацыю, духоўнага заняпаду ў ізраільскім народзе. І яму ў пэўным значэнні гэта атрымалася. Што далей адбываецца з жыццём прарока Іллі? Перамога. Божая моц была аб'яўлена. Ўсё здаецца цудоўна.
І тут уваходзіць ужо крыху паяўляецца, выходзіць з сеню жонка Ахаба, Ізабель. Яна ўбачыла пэўную небяспеку, што вось яны жылі камфортна, все было добра, нічога не трэба было рабіць, все атрымлівалася. Тут прыходзіць Ілля, які пачынае крышачку бунтаваць, крышачку звяртаць увагу на штосьці іншае. Таму Ізабель, яна вырашае забіць прарока Іллю. Ну, бо ён і перашкаджае ў жыцці. Што раз зрабіць чалавекам, які робіць мне ўвагі, які захвочуе мне да чагось, які прыкладам свайго жыцця паказвае крыху іншую перспектыву. Ну, такого чалавека трэба крышачку браць. Што зрабілі з Хрыстом, які замінаў фарысеям, кніжнікам, які дзейнічаў зусім па-іншаму, чым яны. Ну, яны па прычыне зайздрасці, ненавісці, што ён бунтуе тут народ, паказвае, што Бог з'яўляецца айцом, што ён блізкі. Ну, трэба такого чалавека прыбраць з жыцця, каб ён не замінаў, бо я далей хачу жыць камфортна. І калі Ілля адчувае гэту небяспеку свайго жыцця, ён уцякае на пустыню. Канешне, у нас в Беларусі геаграфічна няма такога досведу пустыні. Можа, часам праз фільмы ці часам праз адпачынак мы мелі гэты крыху досвед гэтай пустыні. І ў Святым Пісанні пустыня з'яўляецца месцам духоўнай барацьбы, месцам змагання самім сабою. Калі знікаюць усе забеспячэнні, калі няма даху над галавою, калі можа быць горача днём, халодна ноччу, калі няма доступа да вады, точней прыйсці адразу набраць, ці доступу да халадзільніка, што вось адразу мае што паесці. Чалавек тады, у яго няма гэтых забеспячэнняў, ён пазбаўляецца гэтага камфорту. І Хрыстос быў на пустыні. Гэта аднясенне таксама, які народ вандраваў ізраільскі праз пустыню. Першыя айцы, духоўныя айцы, іх называлі айцамі пустынямі, бо яны доходзілі з гарадоў, каб засяродзіцца на адносінах з Богам. Таму пустыня, яна па прычыне такім геаграфічным, калі ёсць гэтая смага, калі хочацца наталіць голад, з'яўляецца сімвалам унутранага прагнення Бога. Калі чалавек, ён разумее, што вось няма нікога, з кім можна паразмаўляць, няма гэтага забеспячэння, што можна толькі спадзявацца і давяраць Пану Богу. Падчас прачытання аднаго артыкула аўтар хацеў, і так я калі прачытаў, наколькі пачаў глядзець на вартасць цішыні, на вартасць такой пустыні, бо сапраўды ж, канешне, між іншым, у пустыні няма гэтых знешніх нейкіх гукаў. І падчас гэтага артыкула, што было цікава, што для сябе я адкрыў. Аўтар піша аб чым, што на нас уздзейнічаюць знешнія крыніцы і ўнутраныя. Мы жывем у такім часе, калі вельмі шмат розных гукаў, калі гэта вялікая какафонія усяго, што нас вакол ёсць. Калі толькі мы выйдзем з капліцы адразу на машыны па вуліцы, хтосьці патэлефанаваць, трэба паглядзець, можа, хтосьці мне напісаў, што там чуваць у свеце. Гэта моманце, калі жывем у кватэрах, зверху, знізу, суседзі, збоку. Гэта момант, калі можна адразу уцячы ў тэлевізар, у інтэрнэт, у месенджеры рознага тыпу. Гэта момант, калі на працягу дня, мы калі едзем у грамадскім транспарце, на працы, розных шмат гукаў. І калі большасць пераважае гэтага знешняга, тое, што ў нас унутры, яно ўсё сходзіць глыбей. І таму, калі чалавек прыходзіць на малітву, калі вы маеце гэтую вялікую ласку, што можна прыйсці перад імшой і адараваць Хрыста, калі можна прабываць у цішыні, падчас малітвы па сабе заўважае, што паяўляюцца розныя думкі, успаміны, людзі, таму што тое, што ўнутры я спіхваю працай, заняткамі, гукамі, навушнікамі, яно заходзіць нізка. Як толькі цішыня, гэта ўсё падымаецца знутры мяне, і як не проста пабыць у цішыні, як мы адзвычаіліся ад цішыні, ад таго, каб адставіць тэлефон, пульт ад тэлевізара, адставіць размовы іншага чалавека і даць сабе некалькі хвілін такой цішыні, спакойна, што нікуды не трэба ляцець, што не трэба кудысьці спяшацца,
а просто побыть сам насам, побыть у самотнасці, побыть у цішыні сабою. І таму нездарма, што гэта ўсё гэтае знешняе, на ўсё прыціскае, гэта ўсё, што ў нас ёсць унутры. І гэты момант, які маем як Ілля падчас пустыні, падчас моманту цішыні, падымаецца тое, што патрабуе аздараўлення. Падымаецца пэўнае тое, што важныя ўспаміны, што можа камусьці не прабачыў, што можа мне трэба штосьці зрабіць, ці камусьці патэлефанаваць. У цішыні, у самотнасці, у пустыні выходзіць праўда пра мяне, ад якой я магу пазбягаць у штосьці іншае. Якая праўда, якой праўды дасведчыў прарок Ілля? Праўда аб тым, што ён не з'яўляецца Богам, што Богам з'яўляецца Пан, што вось здавалася перамога, а тут параза, небяспека, што яго жыццё адбяруць. Што вось здавалася, што зараз людзі пойдуць, вось яны ўбачылі канкрэтны знак, што стануць у яго абарону, так не адбылося. І Ілля, ён ідзе на пустыню, і, калі б сказаць цяперашняй мовай, ён трапляе ў дэпрэсію, трапляе ў роспач. І задае гэтыя пытанні Богу. І што ён робіць? Ён уцякае ў сон. Бог пасылае яму анёла, кажа, што вось, падмацуйся, падсілкуйся. Так, пане Божа, ён падмацаваўся, што ён зрабіў? Ён далей пашоў спаць. Яму ўжо нічога не хацелася. Яму не хацелася жыць. Яму нічога не хацелася рабіць. Бог не адступаецца ад свайго прарока, пасылае зноў анёла, які корміць, які поіць Іллю. І калі ўжо Ілля пасля другога разу усведамляе, што вось Бог кажа, запрашае яго на сустрэчу, Ілля на працягу 40 дзён ідзе да Божай гары, да гары Гораб. На працягу 40 дзён ён атрымаў гэтае ўмацаванне, гэты пасілак. 40 дзён ён адбывае сваю пілігрымку. Мы ж у Буцлаў ідзем 4 дні, калі з Мінску, калі не памыляюся, так, 4 дні, з Барысава 5, там з Барысава 4 ці 5, таксама Жодзіна, Мар'янская пілігрымка, там розныя барановішчы, дудзейцы. Зразумела, што там спевы, ідзем разам, а вось хтось бы з нас бы адважыўся без некага забеспячэння, без заплечніка, вось так вот пайсці і 40 дзён. Ілля, ён праходзіць гэты шлях у самотнасці, у цішыні, маючы гэтае падсілкаванне з боку Бога. Куды ён ідзе, дзеля чаго ён ідзе? Ён уваходзіць на гару Гораб, уваходзіць па запрашэнню Пана Бога. І гара у Бібліі гэта адметнае месца сустрэчы з Панам Богам. Гара Сінай, дзе сустракаецца Маісей з Богам тварам у твар, гара Сіён, дзе знаходзіцца горад Єрусалем, гара Табар, дзе адбылося перамяненне, гара Кальварыя, гэта ўзвышэнне, дзе памёр Христос. Ну і між іншым таксама, што і ваша капліца знаходзіцца на пэўным такім узвышэнні, на такой пэўнай гары. Патрэбны ж высілак, а не то, што, напрыклад, калі на роўнае месца, трэба крыху далей запаркавацца, крыху прайсці ўніз уверх, крыху адбыць, гэта невялікі высілак. І таму Ілля, ён узыходзіць на гару Гораб, і калі прабывае ў пячоры, ён чуе землятрус. Ён кажа, Божа, гэта не ты. Ён адчувае потым агонь, вялікі вецер, такія знешнія знакі. Зноў кажа, Божа, гэта не ты. І потым ён адчувае лёгкі ветрык, лёгкі павеў ветру, і адразу выходзіць з пячоры і кажа, Божа, я адчуваю твою прысутнасць. І Бог звяртаецца тады да прарока Іллі. Задае пытанне, чаму ты сюды прыйшоў? Чаго ты хочаш? І адбываецца гэты дыялог прарока з Богам. Досвед слухання, ён не прыйшоў так вот адразу, што ён адразу пачаў. Гэта момант унутранага змагання, да якога Ілля таксама меўся дайсці праз патрэбны час, каб прайсці праз пэўныя поспехі, праз пэўныя паразы, каб пачуць Пана Бога. І гэты спеў, які часамі ён прысутнічаў у нашым каталіцкім спеве, што вось, што ты прыходзіш, Божа, што ў ціхім павеі, у ціхім ветры адчуваецца твая прысутнасць, што не праз вецер, не праз віхуру, але ў ціхім павеве. І мовай Бога з'яўляецца цішыня. Мы з вами размаўляем і выкарыстоўваем словы. Христос у найсвяцейшым сакраменце 24 гадзіны ён прабывае ў цішыні. Адметнай мовай Бога
з'являецца цішыня, у якую мы не заўсёды ахвотна уваходзім, уцякаем ад яе, уцякаем ад Бога, ад распазнання яго ціхай прысутнасці. Кажа пра гэта пророк Ісая. Бог ён не будзе ўзносіць крыку, не будзе прамаўляць, не будзе хаоса, не будзе гэтых фейерверкаў. Бог прыходзіць у цішыні, у супакоі. І Ілля ён распазнае прысутнасць Бога. Гара Кармель, пустыня, гара Гор. Мы таксама сёння адзначаем успамін святога Яна ад крыжа. Ён быў і прыналежаў да ордэна айцоў кармелітаў. І гара Кармель ён напісаў вялікія творы, духоўную цёмную ноч. Таксама ўзыходжанне на гару Кармель. На гэтыя моманты, гэты досвед, які меў Ян ад крыжа, калі паглядзець ягоную біяграфію, што ён выцерпеў, пра што ён прайшоў, дзеля таго, каб потым напісаць гэта свой асабісты досвед Бога у гэтых духоўных творах. Няхай заступніцтва прарока Іллі, заступніцтва святога Яна ад крыжа дапамагае нам прыглядацца да свайго жыцця. Я хачу быць у цішыні, знаходзіць гэтыя моманты. Ці хачу я пазнаць праўду пра сябе, ці хачу дасведчыць асабістую сустрэчу з Богам, ці хачу, каб Бог мне паказаў і абнажыў праўду пра мяне, што можа вось тут гэта мой ідал, якому я складаю ахвяры, якому я пакланяюся, і што Бог не заўсёды з'яўляецца Богам у маім жыцці, што можа я маю нейкіх ідалаў, якія занялі месца Бога. Бог ён не цураецца, Бог не пакідае, Бог змагаецца за кожнага з нас, бо прагне вярнуць на гэтае першынство, каб мы не мелі іншых багоў, апрача яго, каб, як імя Іллі, Пан з'яўляецца маім Богам, каб сапраўды Пан быў Богам майго жыцця. Амен. Праз заступніцтва святога Яна ад крыжа, прэзбітара і доктара касцёла, які аднавіў ордэн кармелітаў, скіруем да Бога нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён вёў усіх людзей да пазнання і умілавання Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб Христус умацоўваў і павялічваў яго апостальскую адданасць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх членаў ордэну кармелітаў, каб іх жыццё было сведчаннем аб нябесным валадарстве. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія шукаюць сэнс жыцця, каб Марыя паказала ім Хрыста, які ёсць дарогай, праўдай і жыццём. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут прысутных, каб Марыя абудзіла ў нас умілаванне малітвы і імкненне да святасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб ласку здароўя, ўсе патрэбныя дары для надзеі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божай міласэрнасці даручаем нашых блізкіх памерлых, святой памяці Ажбету, Мікалая, Юзефа, Арыну, Вільгельма. Вечны супакой дай памерлым, Пане. А святло вечнае няхай ім свеціць. Няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амен. Добры Божа, выслухай нашыя малітвы і праз заступніцтва святога Яна ад крыжа. Учыні, каб мы прысвяцілі Табе нашае жыццё і атрымалі Тваё благаслаўленне праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Спеў нумар 137. Роси звишення, хмари спашліться, Бога Месію, гнев справедливий, устримай свой Ойча,
Твою літа, сподіватися хоча. Дайте небеси, роси з вишиня, хмари спошлите, Бога Мессию, грех наш навече, и все люди разом пред Творцем свету, ніби у проказе. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру прыняў Бог, Отец Усемагутны. Няхай Пана Бог прыме ахвяру з рук Твоих на прославленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Усемагутны Божа, глянь ласкава на дары, якія мы Табе прыносім у дзень успаміну святога Яна. Учыні, каб мы ў жыцці наследавалі крыжовую ахвяру Твайго Сына, якую пабожна ўспамінаем у Эўхарыстыі. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з Духом Твоим У гору сэрцы. зносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа. У святых, якія прысвяцілі сябе Хрысту, дзеля нябеснага валадарства, мы праслаўляем Твой цудоўны провід. Ты заклікаеш слабога чалавека да першапачатковай святасці і дазваляеш спазнаваць дары, якія нам дасі ў будучым свеце. Таму з анёламі, з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вышине, благословленный Той, Пана, Госанна на вышине. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вершаем мы смерть Твою, Пане Езу, Вызнаем Твое воскресение
чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючы цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым прарокам Ілёю, святым Янам ад крыжа і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі, праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Бог так полюбил нас, что спаслал нам, як Збавителя, своего одинородного Сына. Тому осмельваемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога. Дай ласкаво супокой у дни наши. Да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя от граху и захаваныя от усялякага неспокою, чакали спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру касцёла Твайго. И будь ласкавы згодна з Твоей воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакою. И с Духом Твоим. Супакой табе, Ілля. Гэта прыяднанне цела і крыві Пана нашага Ісуса Христа, гэта паможа нам прымаючы Яки бяреш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранко Божий, яки бяреш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий,
Які бяреш на себе грахи свету, а дары нас упокои. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Езус Христус сказаў сваім вучням: «Калі хто хоча ісці за мною, няхай адрачэцца ад сябе і возьме крыж свой і ідзе следам за мною». Спел номер 139. Можно, что без хлебного ему дать половинку этой. Тело Христа. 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 Мы Тебе Тело Христа. Тело Христа. Тело Христа. Тело Христа. Тело Христа. Спел номер 99. Тело Христа. Сина Нам дає. О, яке словом створив небес, Свого Сина нам дає. Величає душа моя Пана,
Благословлять меня не будут все поколения. То, яке словом створив небеси, Сином нам дає. То, яке словом створив небеси, Сина нам дає. Бо великое учинил мне всемогутный, а имя Его святое, и милосердность Его с поколения в поколение, над теми, кто Его боится. То, яке словом створив небеси, Сина нам дає. То, яке словом створив небеси, Сина нам дає. Оказал моc свою правицы, рассеял притопы пливы сердцем, скинул могутных страну и возвысил покорных. То, яке словом створив небеси, Свого Сина нам дає. То, яке словом створив небеси, Його Сина нам дає. Молимся. Ласкавы Ойча, праз жыццё святога Яна, Ты наблизіў да нас таямніцу крыжа Твайго Сына. Умацуй нас праз удзел у гэтай ахвяры, каб мы захоўвалі вернасць укрыжаванаму Хрысту і ў касцёле служылі справе збаўлення ўсяго свету. Праз Христа Пана нашага. Амен. Аж да Божай гары Гореб давёў нас айцец рэкалекцыяніста разам з прарокам, якога мы жыццё разважаем, дарогу веры. Дзякуем за гэтыя дні, запрашаем заўтра 3-я нядзеля Адвенту, нядзеля Гаўдэта, нядзеля радасці. Таксама парадак нядзельны, як кожную нядзелю, імша святая ў 9 на польскай мове 10:30, а 12, 13:30 і 18 вечарам. Навука рэкалекцыйная на кожнай святой імшы. Прыгадваю, за поўны ўдзел у святых рэкалекцыях можна атрымаць ласку адпусту, которую праз звыклыя такія умовы можам ахвяраваць за сябе, ці таксама за сваіх блізкіх памерлых. Сёння яшчэ пасля святой імшы запрашаю сардэчна мужчынаў нашых, каб асталіся і на такую адмысловую навуку рэкалекцыйную для мужчын, которую прыгатаваў айцец рэкалекцыяніст. Няхай дар Божага благаслаўлення умацоўвае нас у веры, але таксама на гэтай дарозе, каб мы шукалі і ачышчалі сваю веру ад розных ідалаў, але таксама шукалі цішыні і Божай прысутнасці. Пан з вамі. І з Духом Твоим. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амен. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будь нам абаронай, супраць спакусаў і пастак злога духа. Пакорна просім, Нехай яго знішчыць Пан Бог, а Ты, князю войска небеснага, магутнасцю Божаю, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў,
якія на згубу душу снуюць па свеце. Найсвятейшае сэрца Езуса, Змілуйся над нами, беззаганнае сэрца Марыі, будь нам паратункам. святы арханёле Міхале, маліся за нас. Спел номер 133.